Отца и Сына и Духа Святого. Ласка нашего Пана Иисуса Христа, любовь Бога, Отца и едность Духа Святого, нехай будут с ущими вами. Дорогие сестры и браты, сьогодні святкуємо п'яту звичайну неділю. І слово, яке почуємо, слово, яке дає нам сьогодні літургія Костьола, дотичить діяння слова в нашому житті, діяння слова Божого. І на прикладі учнів Ісуса маємо можливість порозважати над тим, наскільки у нас дзейнічае гэтае слово, наколькі мы дазваляем Богу праз ягонае слово здзейсняць у нашых сэрцах тыя ці іншыя цуды, знакі і ў першую чаргу навяртанне. Падчас гэтай святой імшы молімся за ўсю нашу парафію, просім Бога патрэбныя ласкі для кожнага з нас, таксама даручаем нашых памерлых, просячы ласку прабывання ў Божым валадарстве. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб освятил гэтую воду, якою мы будем окроплены на успомин нашего хросту. Нехай Ён дапаможа нам заставаться верными Духу Святому, якога мы приняли в сакраменте хросту. Усемагутны вечны Боже, Ты пожадал, каб праз воду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для очищения, были очищенные таксама наши души и атрымали дар жыцця вечнага. Просим Тебе, освяти гэтую воду, якую мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднавіў нас жыватворчую крыніцу Твоей ласки и оборони нас от усялякага зла, якое пагражае душы и телу, каб мы могли с чистым сердцем наблизиться до Тебе и атрымаць Твое збаўленне. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Нехай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціні Яго валадарства. Амінь. Хвала на вышыню Богу, а на землі спокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе. Кланяемся Тебе, прославляем Тебя.
змилуйся над нами. О, тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим ухвалимо майся. Аминь. Молимся. Божа добрий Ойче, ховай завсюди сям'ю Твоїх вірних, отуляй нас своєю опекой, бо всю надію ми ускладаємо на небесную ласку, праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. У год смерти короля Озі я бачив Пана, який сядзеў на высокім і ўзнесенным троне, а канцы ягонай шаты напаўнялі святыню. Серафімы стаялі над ім, кожны з іх меў па 6 крылаў. Яны ўсклікалі адзін да аднаго, кажучы: «Святы, святы, святы Пан магуцяў! Уся зямля поўная хвалы Яго!» І захісталіся вушакі дзвярэй ад гэтага голасу. І дом напоўніўся дымам. І сказаў я: «Гора мне, бо я загінуў, таму што я чалавек з нячыстымі вуснамі і жыву я сярод людзей з нячыстымі вуснамі, а вочы мае бачылі валдара, Пана магуцяў». Тады падляцеў да мяне адзін з серафімаў, а ў руцэ яго быў распалены вугаль, які ён клешчамі ўзяў з ахвярніка. Ён дакрануўся ім да вуснаў маіх і сказаў: «Вось дакранулася гэта да вуснаў тваіх, і прыбрана беззаконне тваё ад цябе, і адкуплены грэх твой». Тады я пачуў голас Пана, які казаў: «Каго мне паслаць? Хто пойдзе дзеля нас?» І сказаў я: «Вось я, пашлі мяне». Гэта Слово Божие. Перад анёлами спяваю Табе, Пане. Перад анёлами спяваю Табе, Пане. Славлю Тебе усім моим серцем, бо почув Ти слови вуснав моїх. Перед анёлами спяваю Табе, кланяюся перед святой Твоей святыняй. Перед анёлами спяваю Табе, Пане, и славлю имя Твое за милосердность Твою и верность. У день, коли Тебе покликал Ты, почув мяне, повеличил моц моей души. Перед анёлами спяваю Табе, Пане. Прославят Тебе, Пане, все короли земли, коли почуют словы Твоих уснов, и будут шляхи Пана оковать, бо великая слава Пана. Перед анёлами спяваю Табе, Пане.
Твая правіца ратуе мяне, Пан усё зробіць за мяне. Милосердность Твоя, Пане, навеки, справ рук Твоих не покидай. Перед анёлами спяваю Тебе, Пане. Чытанне першага паслання святога апостола Паўла да Карынцінаў. Нагадваю вам, браты, Євангелле, якое я абвяшчаў вам, і якое вы прынялі, і ў якім трываеце, і праз якое таксама збавіцеся, калі цвёрда захаваеце тое слова, што я абвясціў вам, калі толькі не дарма паверылі. Бо спачатку я перадаў вам тое, што і сам прыняў, што Хрыстус памёр за нашыя грахі паводле Пісання, што Ён быў пахаваны і ўваскрос на трэці дзень паводле Пісання, і што з'явіўся Кіфе, а потым 12. Пасля з'явіўся больш чым 500 братам адначасова, большасць з якіх жыве дагэтуль, а некаторыя спачылі. Потым з'явіўся Якубу, потым усім апосталам. Пазней за ўсіх з'явіўся і мне, як неданошанаму плоду. Бо я найменшы з апосталаў і не варты называцца апосталам, паколькі пераследаваў касцёл Божы. Але з ласкі Божай я стаў тым, чым ёсць, і ласка ягоная, дадзеная мне, не была дарэмнаю. Наадварот, я працаваў больш за ўсіх іх, ды і не я, а ласка Божая, што са мною. Таму ці я, ці яны, мы так прапаведуем, а вы так паверылі. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Идите за мной, кажа Пан, и я зраблю вас славцами людей. Аллилуйя, Пан з вами. Чытанне святога Євангелля паводле Лукі. У той час натоўп ціснуўся да Езуса, каб слухаць Слова Божае, а ён стаяў каля возера Генезарет. І ўбачыў ён 2 чаўны, якія стаялі каля возера, а рыбакі выйшлі з іх і паласкалі сеткі. Увайшоўшы ў адзін з чаўноў, які належаў Сымону, папрасіў яго крыху адплысці ад берага. Тады ён сеў і вучыў людзей з чаўна. А калі скончыў гаварыць, сказаў Сымону: «Плыві на глыбіню, а вы закіньце сеткі вашыя для ўлову». Сымон сказаў яму ў адказ: «Настаўнік, мы працавалі ўсю ноч і нічога не злавілі, але на тваё слова закіну сеткі». Зрабіўшы так, яны злавілі вялікае мноства рыбы, аж пачыналі рвацца іхнія сеткі, і ківалі супольнікам, якія былі ў другім чаўне, каб прыйшлі дапамагчы ім. Тыя прыйшлі і напоўнілі абодва чаўны так, што яны пачалі тануць. Калі гэта ўбачыў Сымон Пётр, прыпаў да каленяў Езуса і сказаў: «Адыдзі ад мяне, Пане, бо я чалавек грэшны». Бо з-за ўлову рыбы, якую злавілі, вялікае здзіўленне ахапіла яго і ўсіх, хто быў з ім, а таксама Якуба і Яна, сыноў Забыдэя, якія былі супольнікамі Сымона.
Тады сказаў Езус Сымону: «Не бойся, адгэтуль будзеш лавіць людзей». А калі выцягнулі чаўны на бераг, пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Гэта слова Пана. Прысядьце, калі ласка, на хвіліну. Сённяшняе слово вельмі багатае, і я думаю, што не будзе памылкай, калі вось слова ключ можна выбраць у сённяшнім слове, гэта пакліканне. Бо ў першым чытанні мы чуем пакліканне прарока Ісаі, які кажа Богу, што «Боже, я чалавек нечысты, з вуснамі нечыстымі». Бог кажа: «Не кажы, што ты нечысты, я табе ачышчу». І потым Ісая кажа: «Вось я, пасылай мяне вось на туды, куды ты задумаў». І таксама паглядзіце, у сённяшнім Евангелі мы бачым сёння пакліканне святога Пятра, што ён лавіў гэтую рыбу на возеры цэлую ноч, нічога не злавіў, прыходзіць Христос і кліча яго. І я так сабе сядзеў, разважаў, думаю, што такога было вось у Пятры, што Христос яго заўважыў. Бо як Евангелие пачынаецца, кажа, натоўп ціснуўся да Езуса, каб слухаць Слова Божие. То есть, калі мы прадставім гэтую сцэну, што на беразе гэтага возера Генезарет знаходзіцца вось вялікі натоўп, як мы сёння у касцёле, можа і больш, а дзесьці там збоку сядзіць Пётр і чысціць свае сеткі. То есть, што такога было у гэтым Пятры, што Христос яго як бы выдзяляе з гэтага натоўпу? Я думаю, можа, адное ён бачыў гора гэтага чалавека, бо як Евангелие святого Марка пачынаецца, там сказано, што цешча Пятра была хворая. Калі была цешча, то значит, што ў Пятра таксама была і жонка. Некаторыя гістарычныя кнігі кажуць, што таксама дачка была ў Пятра. Можа, гэты чалавек сядзеў вось на беразе, нічога не злавіўшы пасля цэлай ночы працы, і вось так гараваў, можа быць, і плакаў, што няма чаго есці, няма чым пракарміць сям'ю. Можа, гэтае гора так прывабіла Хрыста, каб вось падысці яго суцешыць. Можа, наадварот, Христос паглядзеў на яго, думаючы, што нягледзячы на тое, што нічога не злавіў, гэты чалавек сядзеў і чысціў сеткі. Што вось нягледзячы на гэтае гора, можа, нягледзячы на пустыя сеткі, ён сядзіць і працягвае сваю такую цяжкую, штодзённую, звычайную працу. І паглядзіце, што Христос уваходзіць у гэтую штодзённасць. Што так як у кожнага з нас, што, вядома, у кожнага з нас ёсць праблемы, ці на працы, ці ў сям'і, ці ў нас нейкія там нават сутыкненні ў кляштары, што вось Христос, ён не цураецца гэтага. Што здараецца ў жыцці кожнага з нас, ён збліжаецца, падыходзіць. І паглядзіце, такая логіка вельмі цікавая, што на пачатку Христос нават нічога не кажа. Ён бярэ папросту гэтую лодку, кажа: «Пётр, упусці мяне». Што вось, можа, першы такі крок, які робіць Пётр, што нават нічога не кажучы, ён адкрывае найперш сваю штодзённасць. Вось ён запрашае гэтага Хрыста, кажа: «Добра, пане Езу, калі ты кажаш, я бачу, што тут натоўп, можа, я там нічога не злавіў, не звяртай увагу на сябе, а глядзіць, кажа: добра, уваходзь, пачынай штосьці рабіць». Я думаю, можа, і ў нашым жыцці часамі Бог неяк так незаўважальна прыходзіць, што часта мы дзесьці на сябе засяроджваемся, на сваіх праблемах, а Бог можа дзесьці так побач праходзіць. Можа, для нас гэта таксама сёння такое запрашэнне, каб, не гледзячы на тое, што ў нас здараецца, запрашаць гэтага Хрыста ў нашае жыццё. Таксама паглядзіце, што Пётр быў рыбаком, што не некая там надзвычайная праца, што вось Христос не аб'яўляецца нейкім над чалавекам, не ведаю, суперменам, альбо ты, якія моляцца там па 20 гадзін у дзень у касцёле, аб'яўляецца вось звычайнаму чалавеку. Таксама, як кожнаму з нас. Святы Тамаш з Аквіну казаў, што ласка будуе на натуры. Што вось Бог прыходзіў у нашае жыццё ў такое, якое ёсць. Толькі я думаю, тут ужо нашае заданне можа больш так лепш засяродзіцца над маім жыццём. Вось якая мая натура, якое маё жыццё, якія таленты Бог мне дае. Вось што мне такога даў Бог, чым я, можа, магу служыць іншаму.
альбо наадварот, аб чым я мару. Нават у маім жыцці, калі мне там 50, 60, 70 гадоў, што вось гэтыя мары, гэтыя прагненні, нейкія таленты, іх мне дае Бог. Вось Бог мяне натхняе, і гэтыя рэчы ён дае мне асабіста. Точно так же, як Пятру. Вось Пётр быў рыбаком, ён дзесьці марыў лавіць гэтыя рыбы, і Христос прыходзіць і ўваходзіць вось у гэтую штодзённасць, уваходзіць у тую натуру, якую быў Пётр. І трошачку яе вось так перамяняе, кажучы, што Пятру выплыве на глыбіню і закінь сеткі вашыя для ўлову. Сымон адказвае: настаўнік, мы працавалі ўсю ноч і нічога не злавілі, але на твае словы закіну сеткі. Гэта, ведаеце, у нас так, я думаю, у мужчын заведзена. Я памятаю, як у навіцяце мы былі, і у нас вось у нашай капліцы зламалася некая лаўка драўляная. І там я там трошку з дрэвам працаваў, там яшчэ хтосьці, прыйшоў адзін столяр, мужчына. Ведаеце, нас было 6 чалавек, і ў кожнага мужчыны было сваё меркаванне. І кожны з нас, ён лічыў, што ён мае рацыю, толькі маё меркаванне правільнае, і так, як я скажу, так павінна быць. Таксама, ведаеце, у польскай мове ёсць такая пагаворка, што там, дзе гаспадынь 5-6, там няма чаго есці. І вось менавіта тут, паглядзіце, пакора таксама Пятра, што Христос яму кажа: слухай, закінь сеткі, гэта быў дзень, неспрыяльная пара. Пётр, які, можа, 1000 начэй правёў на возеры, ён ведаў кожны сантиметр гэтага возера, ён ведаў, што гэта не спрыяльны час. Ён ведаў, ён мог сказаць абсолютно: слухай, ты ўвогуле хто такі? Я на гэтым возеры пражыў усё сваё жыццё, ты мне тут прыходзіш і кажаш: зрабі. Паглядзіце, вось тут вера Пятра, пакора, але таксама такое рызыка, што там, дзе, можа, наш розум не даходзіць, там, дзе нашаму розуму цяжка зразумець Бога, вось тут уже прыходзіць вера, што вера, яна робіць крочак далей. Вось вера Пятра кажа: добра, пане Езу, можа, я і такі разумны, можа, я такі граматны, можа, я такі дасведчаны, але ў мяне нічога не атрымалася. Калі ты так кажаш, добра, на тваё слова я пастараюся гэта зрабіць. Паглядзіце, я думаю, што таксама ў нашым жыцці, можа, нам, мужчынам, можа, жанчынам таксама вельмі цяжка вось адкінуць тое, што маё. Вельмі цяжка можа зрабіць вось гэты крок назад і сказаць: а можа, я не маю рацыю. Пане Божа, увайдзі ў маё жыццё і перамяні яго так, як хочаш ты. Што наша вера, яна таксама нас заахвочвае вось дзесьці гэты такі руль, гэта такія вожджы адпусціць і аддаць яго Богу. Што Бог, ты прыходзь і перамяняй маё жыццё. І паглядзіце на эфект, што зрабіўшы так, яны злавілі вялікае мноства рыбы, аж пачыналі рвацца іхнія сеткі. Што самае цікавае, там, дзе ўваходзіць Бог у нашае жыццё, гэта жыццё настолькі перамяняецца, што мы сабе нават раней не маглі ўявіць. Я магу па ўласным такім сваім прыкладзе сказаць, што перад законам я там дзесьці вучыўся, у мяне былі мае мары, дзесьці там працаваць, яшчэ штосьці. Але потым, калі вось прыйшоў гэты момант выбару, сказаў сам сабе: добра, пане Божа, можа, папробую жыць як брат Капуцын, паглядзім, як гэта скончыцца. І, ведаеце, так атрымалася, што потым нейкія 2 іншыя мовы вывучыў, пазнаў 1000 людзей, паехаў, убачыў іншыя краіны абсалютна. Цяпер маю братоў па ўсім свеце. Я сабе 10 гадоў назад я нават не мог гэтага ўявіць, што гэта можа здарыцца. І вось так Бог дзейнічае, што часамі вось гэтае маленечкае, чаго мы трымаемся, што можа цяжка нам адпусціць, Бог кажа: ты мне яго аддай, я табе гэта перамяню настолькі, што ты нават не ведаеш, чым гэта скончыцца. Але гэта заўсёды абяцанне дабра, што ў нас ёсць вось гэты страх, што калі, можа, Бог прыйдзе ў маё жыццё, зробіць нешта такое, што вось мне будзе горш. Ну вось менавіта не. Бог для кожнага з нас хоча любові, кожнага з нас бачыць дзіцём сваім каханым. Я думаю, што сённяшняе Евангеліе, яно вось пытае, каб у нас гэты давер такі Пятровы з'явіўся да Бога, што там, дзе я не бачу, можа, перспектывы, там, дзе ўжо мае сілы скончыліся, там, дзе я лепш думаю, аддаць гэта Богу і сказаць: перамяняй, пане Божа, перамяняй. І самае цікавае, што гэта перамяненне, яно пачынаецца на літургіі, падчас літургіі, бо паглядзіце, што Пётр кажа:
прыпадае да каленяў Хрыста і кажа: адыдзі, пане, бо я чалавек грэшны. Таксама паглядзіце, мы сёння прыходзім у касцёл, прыходзім на літургію, і той самы нават акт пакуты, як звычайна кажам, спавядаюся Богу усімагутнаму, што зграшыў я вельмі. Па сутнасці гэта жэст Пятра, што мы знаходзімся тут у святыні, мы сябе прызнаём грэшнымі, але мы сюды прыходзім. Прыходзім, каб Хрыстос быў з намі. Прыходзім, каб прынесці свае праблемы, свае перажыванні, таксама свае радасці, свае нейкія поспехі, прыносім на алтар, каб Пан Бог перамяніў яго. Таксама сёння трошку пазней брат Андрэй скажа, што маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Отец усімагутны. Што вось гэты момант у святой імшы, калі вось усё, што мы змагаемся, усё, з чым мы перажываем, мы прыносім на алтар, і Бог перамяняе гэтае нашае жыццё, нашыя праблемы, так, як хочацца яму. І паглядзіць таксама, што Евангелие заканчваецца тым, што Пётр заве Якуба, Яна, сыноў Забедея, 2 лодкі перапаўняюцца рыбай. Таксама так сабе думаў, ну колькі адна сям'я патрабуе рыбы? Ну няхай там будзе 5-6, тады яшчэ не было маразільнікаў, не было куды іх складваць, ну можа нам прадалі. 2 поўныя лодкі рыбы. Гэта хапіла і Пятру, і Якубу, і Яну, і ўсім блізкім, і сваякам, і каму толькі можна. Гэта пра тое, што талент вось Пятра, ён паслужыў не толькі яму, але таксама паслужыў іншым людзям. Я думаю, можа таксама за ахвота сённяшняга Евангелія падумаць, вось моя такая штодзённасць, мае мары, мае таленты, якія Бог мне дае, дзе я магу служыць лепш. Вось у маім канкрэтным жыцці, вось тое, што мне дае Бог, каб таксама не затрымаць гэтага для сябе. Пётр мог бы гэтыя 2 чаўна рыбы затрымаць для сябе, ну і што, прадаў бы там штосьці, спорцілася б і выкінуць. А вось менавіта тымі талентамі, якія Бог мяне адарае, Бог іх размнажае, дзе я магу лепш служыць? Што я магу лепш зрабіць для Бога, для касцёла, можа для суседа, які не верыць і не ходзіць у касцёл, але каб ён паглядзеў, сказаў, гэты чалавек точно 100% хрысціянін. Таму, дарагія браты і сёстры, сябе ў першую чаргу і вас таксама заахвочу адкрываць у нашым жыцці гэтае пакліканне перш за ўсё да быцця дзецьмі Божымі, што Бог нас любіць, Бог для кожнага з нас жадае добра, толькі нашае заданне не баяцца впусціць гэтага Бога ў сваё жыццё, каб ён яго перамяніў і каб гэтае жыццё прыносіла вялікія плёны. Амінь. Вызнаем нашу веру адзінага Бога, Айца Всемогутнього, Стариця і Небезяна, Башнага і Небашнага, Єдиного Пана Ісуса Христа, Сина Божого, Однородного, Зайця народженого, первішнього века, світло від світла, голоса правого, народженого, створеного, сильного Отця, розірвав усе старше, і Он тіля нас уділив, і тіло наше дозволено, зайшов з миром, і втілився Духа Святого, ставши чоловіком, укрижований так само за нас, приповз побілець, і знову прийде у хвалі, судивши Його володарство не буде конца. Духа Святого, Ана і Животворця, який за Отця і Сина виходить, якому разом третьому у Сину належить поклоніння і хвала, який промовляв вас пророком, вірувати у святих Євхаристії і апостольську крещу, визнають нас і просто,
odpuszczenie grzechów i czekaj o wskrzeszenie na wiek i życia wiecznego w Bożym świecie. Да Бога, який з'являється даўцам жыцця, натхняе нас да таго, каб мы адчулі сваё пакліканне да святасці, узнясём нашыя супольныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў людзям надзею збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто кіруе народамі, каб яны клапаціліся аб сапраўдным спакоі і згодзе ў сваіх дзяржавах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, якая ўдзельнічае ў лекцыях па рэлігіі, каб яна выкарыстала магчымасць лепш пазнаць Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто знаходзіцца ў залежнасці ад розных шкодных звычак, каб яны знайшлі ў сабе і ў сваім акружэнні сілы, патрэбныя для супрацьстаяння дрэнным уплывам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, каб анёлы-ахоўнікі аберагалі іх ад усялякай небяспекі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай, таксама здароўя для Дануты, Ванды, Паўла і Рэгіны. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі молімся аб жыцці вечным для памерлай Ядвігі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы распазналі ў Божым Слове шлях да вырашэння нашых штодзённых праблем. Цябе просім. Выслухай нас. Добры Боже, прымі нашыя просьбы, якія да Цябе ўзносім праз Хрыста, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Пане наш Божа, Ты стварыў хлеб і віно, каб яны падтрымлівалі нашае зямное жыццё. Учыні, каб яны сталі для нас сакраментам, які дае жыццё вечнае, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. И с духом Твоим. Угору серце. Узносим до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму
за анёлами и арханёлами и сущими святыми. Мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 а Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна вышиня, благословенный Той, кто приходит в имя Бога. Осанна вышиня. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыща хвалы. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молимся до Отца Небесного, так, як нас навучив Ісус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди во царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле.
Просім Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь, и хвала до веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grachy swietu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grachy swietu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, adaruj nas upokojem. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи świetu. Szczęśliwe покликані на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Благословленные засмученные, бо сутешаныя будуць. Благословленные голодные и прагнучыя правды, бо яны насычаныя будуць. Споживає моє тіло
Молимся. Милосердный Боже, Ты дозволяешь нам споживать один хлеб эвхаристычный и пить з одного келиха. Просим Тебе, да поможи нам жить так, каб мы, з'єднаныя ў Христе, з радостью служили справе збавлення свету, праз Христа Пана нашего. Дорогие, послухайте яшчэ некалькі аб'яваў на наступны тыдзень. Шчыра дзякуй вам за кожную малітву, ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуй асабліва тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў у касцёле, таксама тым, хто прымаў нашых братоў з калядным пастырскім візітам. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем у панядзелак 10 лютага ўспамін святой схалястыкі Панны, у аўторак 11 лютага ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі з Люрда. Гэта таксама сусветны дзень хворых. У гэты дзень пасля кожнай святой імшы ў 7:15 і 18 адпаведна будзе ўдзяляцца сакрамент намашчэння хворых. Таму, калі ласка, перадайце тым, хто хацеў бы прыняць сакрамент намашчэння, ці тым, хто тут прысутны, таксама ў гэты дзень будзе такая магчымасць. У пятніцу 14 лютага свята святых Кірыла Манаха і Метода біскупа, апекуноў Еўропы. У гэты дзень таксама адзначаецца ўспамін святога Валянціна, заступніка ўсіх псіхічна хворых альбо ўсіх закаханых. Таму тыя, хто сябе такімі адчувае, запрашаем памаліцца за тых, да каго такія пачуцці мае. Прыгадваем таксама, што кожны чацвер з 16 до 18 гадзін у нашым касцёле адбываецца адарацыя Найсвяцейшага сакраменту. Запрашаем знайсці час і патрываць у Божай прысутнасці. Паволі заканчваецца, дзякуй Богу, пастырскі калядны візіт у нашай парафіі. Таму на гэтым тыдні будзем старацца наведаць тых, хто запісаўся на каляду пасля 1 студзеня альбо па якіхсьці прычынах не мог быць тады, калі быў вызначаны час. Таму чакайце званка. Шчыра вітаем таксама у нашай братэрскай супольнасці брата Войцеха Врублеўскага. Зараз яго не было на святой імшы, на папярэдніх быў. Таксама даручаем яго і яго паслугу ў нашай парафіі, вашай малітве, нашай супольнасці. Таму ёсць, да, калі ласка. Да, тут брат Владислав напісаў, што гэта самы сімпатычны, альбо, як брат Войцех сам сказаў, самы красивы капуцын у Беларусі.
Там вось, калі ласка, падыходзьце, знаёмцеся, і ён заўсёды будзе рады. Вось, усім жадаем добрага настрою на увесь тыдзень, на сённяшні дзень і прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Ущемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Арханёле Михале, бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пастов злого духа. Будь нам обороной, княже войска небесное, моцею Божией скинь упекла сатана. Духов, якія на згубу душаў снують по свете. Амен. Отця